Гэта спецыялізаваны робат для трэніровак. Вось і неабходны спартыўны інвентар для зборкі згубленых мячоў і іншыя падарункі. Камера спатрэбіцца для відэафіксацыі трэніровак, каб больш эфектыўна адпрацоўваць элементы. Без гэтых рэчаў тэнісістам з аддзялення інваспорту Брэсцкай школы нумар 2 ніяк не абысціся. А з'явіліся яны тут дзякуючы гледачам тэлеканала «Беларусь-4 Брэст» і дабрачыннаму тэлемарафону «Ад сэрца да сэрца». Штогод у Дзень абароны дзяцей з раніцы да позняга вечара ў прамым эфіры разам з вядучымі неабыякавыя жыхары вобласці збіраюць сродкі для дзяцей, якім дапамога патрэбна асабліва. Безусловно, огромное спасибо всем спонсорам, которые откликнулись на призыв и нашего Брестского областного телевидения, и вот вообще марафона, потому что, ну, такие, скажем так, такая помощь, как камера и робот, мы бы это сами не осилили. Большое количество мячей, то, что нам просто необходимо. Хутка ў падапечных аддзяленняў інваспорту паездка ў Іспанію на адкрыты чэмпіянат. Все начинается с малого. Конечно, это долгий путь, и надо настроиться на это терпение, но надо, чтобы, если родители хотят увидеть своих детей в другом статусе, в другом психологическом статусе совершенно, что человек меняется, он просто чувствует себя уверенно, идет по жизни уверенно. Я говорю, это не раз я вижу по своим девочкам, они ничем не отличаются от других людей, по крайней мере, психологически. Для удзельнікаў Беларускага таварыства Чырвонага Крыжа дапамога іншым стала амаль што прафесіяй. Сегодня общественные организации без благотворительности людей, они просто невозможны. Ведь что такое благотворительность? На мой взгляд, это не обязательно быть членом или волонтером общественной организации. Это просто видеть людей, нуждающихся рядом с собой. Где-то, может быть, даже на улице, где-то в своем коллективе, в своей семье. Падчас сёлетняй акцыі «Дапамажы дзецям сабрацца ў школу» дапамогу ад Брэсцкай гарадской арганізацыі Чырвонага Крыжа атрымалі больш за 180 хлопчыкаў і дзяўчынак. Цель этой акции – это привлечение внимания к проблемам многодетных семей, детей, признанных находящимся в социально опасном положении, детей-сирот и также детей, оставшихся без попечения родителей. Дзесяцікласнік Ілья адзін з адрасатаў акцыі. Яго сям'я 4 гады назад прыехала ў Беларусь з Украіны. У хлопчыка яшчэ малодшая сестра і брат. За дапамогай у Чырвоны Крыж ён прыйшоў з настаўніцай. Конечно же, эти акции находят удивительный отклик в глазах и в сердцах детей. Все мы понимаем необходимость этих благотворительных акций, ведь таким образом мы учим детей доброте. И, если честно, подарки действительно необходимые, нужные, очень яркие, красочные. Сёлета на вуліцах Брэста з'явіліся і скрыні для збору адзення і абутку. Сюды неабыякавыя гараджане прыносяць рэчы, якія могуць спатрэбіцца іншым. Адзіны крытэрый для дапамогі – каб адзенне было чыстым і цэлым. Гэта стацыянарны пункт выдачы адзення. Звярнуцца сюды па дапамогу могуць тыя, хто мае ў гэтым асаблівую патрэбу. Зараз ён працуе толькі па серадах, але графік плануюць пашырыць. Брашчанка Ларыса сюды прыйшла першы раз. У яе двое дзетак, якіх жанчына гадуе адна. В школе посоветовали. Так просто сложилось, что дети растут, зарплата маленькая. Полезно, конечно. Что-то выбрала для детей, даже для себя. Дапамагаць іншым не так ужо і складана, было б жаданне, а магчымасці знойдуцца. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».